Вот с этого несчастного погреба вот столько волокиты. А цяганіны на самой справе аказалася нямала. Усё пачалося год таму. У Мікалая памерла маці, і па завяшчэнні яму дасталася прыватызаваная аднапакаёвая кватэра. Мужчына заняўся кватэрным пытаннем і пачаў збіраць дакументы. Першы час, успамінае, усё ішло гладка. Схадзіў у БТІ, каб перарабіць тэхпашпарт. Там сказалі, што неўзабаве да яго прыедуць спецыялісты і агледзяць кватэру. Они приехали, я открыл им квартиру, они посмотрели, пометили, при выходе увидели погреб. Вот. А здесь что? Я говорю, погреб. Они пометили себя, ну и все. А потым аказалася, падвал выкапаны незаконна, няма рашэння сельвыканкама. Квест закруціўся па новай. Мікалай пайшоў хадзіць па кабінетах, то ў аддзел архітэктуры, то мясцовы сельвыканкам, то зноў у БТІ. Нарэшце атрымаў усе неабходныя дакументы і думаў, што ўсё скончылася. Аднак дарэмна. Высветлілася, што ЖКГ, якая ўзяла на баланс 2 гады таму гэты і суседнія дамы, не заплаціла за зямлю. Мікалаю прапанавалі паскорыць працэс і аплаціць усё самому. Кошт пытання – 1000 рублёў. Ён абурыўся і працягнуў адстойваць свае правы. Если был бы частный дом, я выкупал бы. Это, говорю, двухэтажный дом, многоквартирный. Вот. Я говорю, выкупать не буду. Я говорю, причем здесь я и до ЖКХ. Мікалай пачакаў яшчэ, перыядычна нагадваючы кіраўнікам структуры пра сваё пытанне. З часам грошы ўсё ж знайшліся. Камунальнікі ўсё аплацілі і заняліся падрыхтоўкай дакументаў па землеўпарадкавальнай справе. Аднак ізноў сказалі пачакаць. І тут цярпенне Мікалая лопнула, і ён звярнуўся на гарачую лінію навін рэгіёна. До сих пор не сделаны никакие документы. Почему я должен быть заложником этой вашей ситуации? Я как афганец, пенсионер военный, и мне надо вот это все добиваться. За тлумачэннямі мы адправіліся ў Кобрынскае агенцтва па дзяржрэгістрацыі і зямельным кадастры. Па словах начальніка, пытанне Мікалая вырашыцца ў бліжэйшы час. После того, когда участок будет зарегистрирован, гражданин вправе обращаться к нам за изготовлением технического паспорта на свою квартиру. И следующий момент – это регистрация изменений. По времени трудно говорить, потому что тут зависит не только наши сроки, а еще сроки других организаций. Это не меньше месяца займет. Вось і атрымліваецца. Адно акно адкрывае перад вамі дзясятак дзвярэй з чэргамі. Усё гэта больш паходзіць на нейкі квест, у які ты міжволі гуляеш. Ці зможаш перамагчы? Магчыма. Праўда, прыйдзецца пазмагацца. Олег Завадскі, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».